Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Зусім хутка, 15 сакавіка, мы адзначым Дзень Канстытуцыі. Нашы гледачы добра ведаюць, што Канстытуцыя – гэта галоўны закон краіны. А што значыць быць грамадзянінам? І які галоўны дакумент мае кожны з нас? Пра гэта сёння і пагаворым. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Аляксандра. Вітаю вас, сябры. Кацярына. Прывітанне. І Зміцер. Добрый вечер. Рада вас вітаць, дарагія сябры, у Міністэрстве дзяцінства. Ну а зараз традыцыйна давайте прадставімся, хто за што сёння адказны. Калі ласка. Я міністр правоў і абавязкаў грамадзян. А я міністр галоўнага дакумента грамадзяніна. А мяне запрасілі ганаровым сябрам у Міністэрства дзяцінства. Мяне чакае вельмі важная падзея, якую я чакаю з нецярпеннем і хваляваннем. 15 сакавіка ў нашай краіне адзначаецца адзін з самых галоўных дзяржаўных святаў – гэта Дзень Канстытуцыі. У нашай краіне ёсць добрая традыцыя. У гэты святочны дзень юным грамадзянам выдаюць галоўны дакумент – пашпарт. І што гэта значыць для цябе? Для мяне гэта вельмі значны этап. Атрыманне пашпарта – гэта як бы пуцёўка ў дарослае жыццё. А я мяркую, што атрыманне пашпарта – гэта не толькі гонар, а яшчэ і пэўныя абавязкі. Безумоўна, быць грамадзянінам – гэта не толькі атрымліваць правы, але яшчэ і выконваць абавязкі. Я гэтым вельмі ганаруся, бо гэта робіцца на карысць нашай радзімы і яе народа. А зараз, сябры, у якасці такой інтэлектуальнай размінкі давайте ж усё ж такі разбірацца, якія мы маем правы, а якія мы маем абавязкі. Пра ўсё пра гэта мы ўжо казалі ў нашых папярэдніх праграмах. Вось і паглядзім, наколькі вы зможаце разабрацца, дзе правы, а дзе абавязкі. Итак, наша задача зрабіць баланс паміж правамі і абавязкамі, бо кожны грамадзянін мае і правы, і абавязкі. Я вам буду называць нешта, а вы мне адкажаце, права гэта ці абавязак. Итак, пачнем з простага. Жыць – права ці абавязак? Права. Берагчы здароўе? Права. Права. Ну, вельмі добра, калі да гэтага ставіцца яшчэ права вельмі адказна, і нашыя маленькія дарослыя грамадзяне вельмі добра паважаць законы краіны. Права гэта ці абавязак? Абавязак. Абавязак. Вы лічыце, што абавязак, так? І правільна лічыце. Цяпер вельмі складанае пытанне. Вучыцца. Мы гэтую праблему паднімалі неяк у праграме Міністэрства дзяцінства. Я лічу гэта права. Я лічу гэта права і абавязак. Так, давайте мы рашэнне Міністэрства дзяцінства вучыцца адправім і ў правы, і ў абавязкі, бо кожнае дзіця ў Рэспублікі Беларусь мае права на тое, каб вучыцца, але ў тую самую чаргу мы, дарослыя, маем абавязак даць вам веды. Так, добра. Паважаць традыцыі беларускага народа. Права ці абавязак? Абавязак. Абавязак. Міністра, вы справіліся вельмі добра. Спадзяюся, што мы з вами зможам заўсёды утрымліваць гэты баланс паміж правамі і абавязкамі. Вераніка, гэта вельмі карысная гульня, асабліва перад атрыманнем пашпарта. Яшчэ раз хачу нагадаць для нашых гледачоў, што быць грамадзянінам – гэта не толькі атрымліваць, гэта яшчэ і рабіць. Я, як міністр правоў і абавязкаў грамадзян, цалкам пагаджаюся. Мяркую, што яшчэ да атрымання пашпарта трэба ў гэтым разбірацца. Сябры, нават у самым раннім узросце юныя жыхары Беларусі хочуць ведаць, якія правы і абавязкі мы маем. І самае галоўнае, як мы можам быць актыўным грамадзянінам. А яшчэ больш цікавага па гэтай тэме нам раскажа ганаровы госць сённяшняга пасяджэння. Гэта аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Жук Сергей Александрович. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя міністры, Вераніка, гледачы. Мы таксама вельмі рады вас вітаць, Сергей Александрович, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. На такім пасяджэнні вы, напэўна, яшчэ не былі. Конечно. Это мой новый опыт, і я вельмі задаволены, што ёсць такая магчымасць паразмаўляць з паважанымі міністрамі. Раскажыце, калі ласка, што гэта за статус такі грамадзянин? Ну, сапраўды, грамадзянин – гэта ганаровы статус і ў нашай краіны, і ў іншых дзяржавах. Чаму? Таму што гэта тваё дачыненне да гэтай дзяржавы. Ён дае правы і абавязкі. Статус грамадзяніна абараняе нас ад розных рызыкаў, як у межах краіны, так і калі мы вандруем па ўсім свеце. Жыць у нашай краіне – гэта магчымасці для нашага развіцця,
магчымасці для нашай самарэалізацыі, магчымасці для таго, каб мы былі шчаслівымі, каб мы тут жылі, каб будавалі сем'і, каб рабілі наша грамадства лепшым. Вось калі вам стане 18 гадоў, вы зможаце выбіраць прэзідэнта, дэпутатаў, а значыць, удзельнічаць у кіраванні нашай краіны. Бо менавіта мы з вами, народ Беларусі, з'яўляемся адзінай крыніцай улады ў гэтай дзяржаве. І менавіта нам з вами вырашаць, як далей будзе развівацца наша любімая Беларусь. Паважаны ганаровы госць, адкажыце, калі ласка, як людзі раней разумелі, што яны грамадзяне той ці іншай краіны яшчэ да з'яўлення пашпарта? Насамрэч, у нас вельмі доўгая і славутная гісторыя. Ёй больш за 1000 гадоў. І вось у гэтыя часы, у перыяд полацкага княства, вялікага княства, літоўскага, тураўскага княства, не было вось нашага сучаснага пашпарта. Людзі, перш за ўсё, атаясамлівалі сябе з тым населеным пунктам, дзе яны жылі. Называлі сябе палачане, тураўцы, берасцейцы. Ну і зразумела, яны сябе адчувалі часткай краіны, полацкага княства, тураўскага княства, вялікага княства літоўскага. А ўжо сучасны пашпарт з'явіўся спачатку ў расійскай імперыі, а потым у нашай краіне, якая тады называлася Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка. Правы і абавязкі былі? Канешне, былі і правы абавязкі, і фактычна галоўныя абавязкі нашых грамадзян, яны не змяніліся. Як 1000 гадоў, так і цяпер мы гатовы бараніць нашу краіну ад ворагаў. Вы, напэўна, памятаеце бітву пад Грунвальдам. Так? Вучылі? Так. Як вашы продкі баранілі краіну ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Гэта абавязак, які быў заўсёды ў нашай краіне. Былі правы, перш за ўсё, права на жыццё. Так? Гэта галоўнае права. Яно гарантавалася і заканадаўствам, і яго павінна бараніць і дзяржава, і грамадства. Сергей Александрович, а калі вы атрымалі пашпарт, вы памятаеце гэты момант? Што вы адчулі тады? Гэта ўжо было даволі даўно. Памятаю, што я адчуў сябе дарослым. Наяўнасць пашпарта, да, гэта, сапраўды для мяне на той момант была магчымасцю далей развівацца, магчымасцю далей жыць, далей вучыцца. Дарэчы, разам з пашпартам вось нашы паважаныя міністры трохі пазней атрымаюць і падарунак, які атрымаюць усе нашы дзеці, кнігу ад Рэспублікі Беларусь, якой прапісана і гісторыя нашай краіны, і культура, і дасягненне сучаснай Беларусі. І мне сапраўды вельмі прыемна, што адным з аўтарам кнігі, я пісаў невялічкі параграф, з'яўляюся я. А зараз, паважаныя сябры, я вам хачу прапанаваць паглядзець адно відэа, там, дзе нашыя гледачы дзеляцца сваімі ўражаннямі пасля атрымання пашпарта. Вітаем, сябры! Мы вучні сярэдняй школы нумар 14, імя Яўхіма Маісевіча Фаміна, горада Брэста. Мяне завуць Анастасія. У мінулым годзе я атрымала пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Гэта была вельмі важная падзея ў маім жыцці. Я разумею, што быць грамадзянінам – гэта вялікі гонар і адказнасць, і магчымасць актыўна ўдзельнічаць у развіцці грамадства. У будучыні я планую стаць эканамістам. Я вельмі спадзяюся, што змагу быць карыснай для народа Беларусі. І мы разам будзем будаваць шчаслівае жыццё тут, на роднай зямлі. А вось мой пашпарт. Мяне завуць Вераніка. Сябры, я спадзяюся, што вы таксама з нецярпеннем чакаеце гэты ўрачысты момант, калі вы атрымаеце галоўны дакумент грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Я таксама планую вучыцца, працаваць, стварыць сям'ю, жыць тут, на радзіме. Я хачу стаць урачом, каб дапамагаць людзям. Я упэўнена, што тыя планы і мары, якія я маю, абавязкова споўняцца. Сергей Александрович, а у меня до вас такое пытанне. Што надае пашпарт грамадзянам Беларусі па-за межамі нашай краіны? Чалавек, які мае пашпарт Рэспублікі Беларусь, абараняецца беларускай дзяржавай у незалежнасці ад краіны, дзе ён знаходзіцца. Гэта галоўнае. І безвіз, магчымасць прыехаць толькі па нашаму пашпарту, адкрывае для нас фактычна увесь свет. Ну, а зараз я вам, паважаныя сябры, прапаную здзейсніць такую віртуальную і зноў натуральна інтэлектуальную вандроўку па свеце ў краіны без візу для грамадзян Беларусі.
Я вам буду прапаноўваць вітанне на розных мовах свету, краін, з якімі у нас безвізавы рэжым, каб вам было прасцей. Будуць там яшчэ і сцягі гэтых краін, якія вы пабачыце на экране. Вам трэба сказаць, што гэта за такая краіна. Дарагія гледачы, далучайцеся да нашай гульні. І так, вітанне нумар 1 гучыць як здраво. Што гэта? Гэта Сербія. Сербія. Хто-небудзь яшчэ ведае нешта па-сербску? Дзякуй, па-сербскі будет хвала. Хвала, Александра, гэта сапраўды Сербія. І так, вельмі складанае пытанне, і вы пачуеце ў гэтай краіне «Привет». Русская. Што гэта за краіна? Россия. Правильно, наступная. І гэтае вітанне хола. Мова гэта іспанская. А што гэта за краіны? Ну, на сцягі. Так, правильно, Перу. А другая краіна гэта што? Другая краіна гэта Венесуэла, адзін з нашых стратэгічных партнёраў на лацінаамерыканскім кантыненце. Так, яшчэ адно вітанне. Вельмі складанае. Даруйце, калі неправільна я яго вымаўлю. Сайну. Монгольский. Правильно, ну просто неверагодна. І яшчэ ёсць адна краіна. Мова румынская. Гучыць гэта Буна Зіуа. Добрый дзень. А краіна гэта якая? Румыния. Неправільна. Звяртайце ўвагу на сцяг, што гэта за краіна, падкажыце ганару. Гэта краіна Малдова. Малдова, з якой таксама у нас Сама безвіз. безвізавы рэжым. Ну і яшчэ адна краіна, там, дзе з вами павітаюцца, даруйце за вымаўленне, як магу, гамарджоба. І што гэта за краіна? Грузія. Скажыце, ці ведаеце вы яшчэ, можа, якія іншыя словы на іншых мовах? Прывітанне па-кіргізскі будзе салам. Вельмі добра, таксама безвізавы рэжым, так? З Кыргызстана. Дзякуй вам, сябры. Ну а зараз надышоў час, каб падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Якія высновы зробім, сябры? Конституция Беларуси гарантуе основные правы громадянам и окреслівае обов'язки. Пашпарт – галоўны дакумент грамадзяніна Беларусі, які мае моц у краіне і па-за яе межамі. Быць грамадзянінам – гэта вялікі гонар і адказнасць. Працаваць, каб разам будаваць шчаслівае жыццё. Вельмі слушныя меркаванні і сапраўды вельмі цікавае рашэнне. А мы замацоўваем, паважаныя міністры, вашае рашэнне нашай сапраўднай міністэрскай пячаткай. Напярэдадні Дня Канстытуцыі хацеў бы вам зрабіць падарункі. Гэта перш за ўсё канстытуцыя нашай краіны, наш асноўны закон. Ну і, канешне, нататнікі Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Ну а зараз, Сергей Александрович, у вас ёсць магчымасць павіншаваць нашых гледачоў з надыходзячым днём Канстытуцыі. Канстытуцыя з'яўляецца адным з асноўных дакументаў у нашай краіне. Менавіта яна нам дае правы, дае магчымасці для нашай самарэалізацыі, для нашага развіцця, каб мы з вами жылі у шчаслівай і свабоднай краіне. Таму нашым маладым гледачам хацеў бы пажадаць, каб у іх былі ўсе магчымасці, каб перад імі адкрываліся ўсе дзверы і каб яны дасягнулі ўсіх тых мэтаў, якія яны ставяць. Дзякуй вялікі. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами даведаліся, што быць грамадзянінам Беларусі – гэта не проста мець правы і абавязкі. Гэта яшчэ вялікі гонар. І сёння мы прачытаем верш, які напісаў Ніл Гілевіч. «Я беларус, я нарадзіўся на гэтай казачнай зямлі, дзе між лясоў і пушчаў дзікіх ад веку прашчуры жылі. Я беларус, я ганаруся, што мае гэтае імя. Аб добрай славе Беларусі у свеце знаюць нездарма. Я беларус, і я шчаслівы, што маці мову мне дала, што родных песень пералівы і зблізку чую, і здаля. Я беларус, і хоць сягоння яшчэ малы, але скажу, я родам з племені пакорных і перад бядой не задрыжу. Сябры, дзякуем вам за такую цікавую і пазнавальную сустрэчу і віншуем з надыходзячым днём Канстытуцыі. Пабачымся зноў роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!